Бацькі ягоныя хадзілі штогод у Єрусалим на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю ў Єрусалим на свята. Калі пасля заканчэння дзён свята яны вярталіся, засталося дзіця Езус у Єрусалим, і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з падарожнымі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Єрусалим, шукаючы яго. І сталася, што пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Усе ж, хто слухаў яго, здзівіліся розуму і адказам ягоным. І, убачыўшы гэта, здзівілася і сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ж ты зрабіў нам гэта? Вось айцец твой і я у вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго ж вы мяне шукалі? Ці ж не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» А яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І, пайшоўшы з імі, прыйшоў у Назарат і быў ім паслухмяны. Гэта слова Пана. Сённяшняя урачыстасць нам хоча звярнуць увагу на постаць святога Юзафа. Як ведаем, ён быў апекуном Езуса Хрыста, незвычайным апекуном, бо быў трохі на пачатак упарты, каб прыняць волю Божую, але быў чалавекам малітвы, бо, як паказвае сённяшняе чытанне, што штогод хадзіў ён у Єрусалим на Пасху, кожны год. Але яшчэ калі паглядзець на дзяцінства таксама святога Юзафа, ён таксама быў адданы бацькамі ў святыню, каб там вучыўся. Праўдападобна знаў Божы закон. І гэтае знанне, гэтая мудрасць не праславіла яму Бога, бо вельмі часта чалавек, калі штосьці ведае, то ён думае, мяркуе, што сам з'яўляецца Богам і можа кіраваць чыімсьці жыццём не толькі як Бог кіруе, але яшчэ мацней, ужываючы розных сіл і непатрэбных рэчаў. У першым, дакладна ў другом чытанні прачыталі, што абяцанне Аврахама, патомству ягонаму, што ён будзе спадкаемцам, было дадзена на законе. Чаму чытаем пра Аврахама? Бо Аврахам быў бацькам веры. Ён паверыў у промень Божы, прыняў Божае Слово. І Бог яму паабяцаў, што з ягонага патомства зродзіць з ягонага патомка зродзіць вялікае патомства. І памятаеце, якое выпрабаванне прайшоў Аврахам? Сказаў Бог: «Маеш гэтага адзінага сына, ідзі яго цяпер злажы мне ў ахвяру». І паверыў Аврахам. Другі сказаў: «Дмухаў бы на гэтага свайго адзінага сына, каб нікуды яго не пусціць». Але, аднак, Бог мае свой провід. Бог вельмі часта у незвычайны спосаб кліча чалавека да святасці. Кліча чалавека не толькі да святасці, да паклікання якогось. Можа, нават у службе законнай, святарскай, але можа у службе весельнай якой-небудзь. А мы вельмі часта баімся і турбуемся. Аднак, як ведаем, бацька альбо апекун Езуса Хрыста зусім другі чалавек. Чалавек, который вельмі вялікай пакоры. Мы чытаем у літане святы Юзаф найпакарнейшы. У чым праявілася ягоная пакора? Мы сёння таксама чуем у Евангеліі гэта. Але яна праяўляецца ад самага пачатку звеставання святому Юзафу, што ён будзе апекуном незвычайнага дзіцяці. Бог падараваў яму свайго сына. Бог даў яго самого сябе. Але не пра гэта. Пра гэта таксама хачу сказаць. Але на пачатак трэба звярнуць увагу на што?
бацькі ягоныя хадзілі штогод в Иерусалим на свята Пасхи. І калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю у Иерусалим на свята і ўзялі з сабою дзіця Езуса. Глядзіце, 12 гадоў хадзілі ў святыню і хадзілі без Бога ў сэрцы. На 12-й год зразумелі, взялі з сабой Езуса. Мы таксама вельмі часта прыходзім у святыню, нас прыводзяць сюда наши трошкі праблемы, якія прыкрываюць Пана Бога. Бо мы думаем у наших молитвах толькі выключна про самого себе. Про наши справы, якія нам трэба было бы. Мы не пытаемся у волі Пана Бога, чи Пане Боже, ти заправди так хочеш. Але ми, Пане Боже, ми хочемо, щоб було по-нашому. І Юзеф так само ходив у святыню. На 12-й год. На 12-й год. Мы приходим у костел и хотим, как нас Бог зразумел. Как мы зразумели Бога, как мы Его почули присутность. 12 годов заняло Юзефу и Марии, пока они знайшли этого Иисуса Христа. С этим Иисусом Христом пришли в святыню. И что отбылось? Выдается, что мы уже маем Бога, что Он есть уже побыть с нами. И нам говорит, шепчет на ухо, что мы маем чинить. И губят Иисуса. Пришли с Иисусом и вертаются из этой святыни. И нема Иисуса в жизни. Здесь он загубился. Бо Бог часами покидает человека. И хочет поглядеть, что он пойдет своим направку, когда все отрывает. Чи, однако, буде далей, так як Юзеф і Марія, которые дають вельми добрий приклад. Шукати Бога на різні способи. У великім смутку шукали Бога. А де його шукали? Цікаво, я зауважив сьогодні речі. Цікаво речі зауважив. І шукали вони поміж знайомих і свояков, і не було там Пана Бога. Не було Пана Бога. А як у нашій сім'ї, чи він є, коли ми будемо шукати Пана Бога в нашій сім'ї? Бо святий Юзеф з'являється опікуном батька, опікуном батьковства, незвичайним опікуном, але сім'ю. Ми його так само називаємо. Ми читаємо так само, є такий заклик у літанні святого Юзефа. Але так само є заклик люстра терпливості. І він з'являється этим усім. І про це говорить сьогоднішнє Євангеліє. У чим проявилася його терпливість? Ні слова не сказав. 3 дні шукав. У нас, як щось не вийде за першим разом, ми вже нарікаємо на Пана Бога. Кричимо, Пане Боже, де ти? Чи ти йдеш, чи ні? Донервуємося. А Юзеф ні слова не сказав. А хто розмовляє з Єсусом? Марія, хоч по традиції жидовській, це повинен був учинити Юзеф. Але розмовляє Марія, сину, чого ж ти нам це учинив? А Юзеф далей мовчить. Видите, як решить свої проблеми? У тишині, у контемпляції. Святий Юзеф з'являється оборонцею або опікуном так само законом контемпляції. Тих, які закриваються, посвячають своє життя. Останньо в інтернеті я бачив такий фільмик, як молодую дівчину приймали у кляштар. Провели процесіння, провели з крижом, провела ціла процесія. Открылись в этой двери, стукалась крыжом таким, отчинились эти двери, эта девчина со всеми попрощалась со светом, бо она уже на него не выйдет, бо свое життя хочет посвятить только и выключно контемпляции Пана Бога. И она туда вошла, привіталась со всеми, и эти крыши передали, этот крыш пошел перед ней. А чем является, який есть ваш крыш? Бо Юзеф имел свой крыш, и он и шел перед ним. Юзеф шел за этим крышем. Не боялся его принять, когда ангел сказал, не бойся, Юзеф, потому это, что початое сделал Марии, есть Сына Божий. И он даст свет, свету избавления. И он будет светлом для света. В другом месте мы прочитаем Святого Евангелия. Чим есть айцовство, як быть добрым батьком, будет нас святый Юзеф. И вот який отказ гучить. И вось Отец твой и я у великим смутку шукали тебе. И сказал им, чего вы меня шукали? Ті ж ви не ведали, что мне треба быть у тим, что належит моему Отцу. Браты и сестры, апошний раз, другий раздел Евангелия, погодля Луки, 41 верш до 51, а апошний раз говорится про святого Юзефа. Видите, чим есть сенсом выхования? Юзеф
выхаваў Езуса Христа, каб даць яму штосьці большае, каб даць яму незвычайнага бацька, Пана Бога. І з гэтага моманту, праз гэтыя словы, которые Езус Христос сказаў, Бог з'яўляецца для нас бацькам, айцом, які заўжды хоча трошчыцца ад кожны з нас. Але чому гэта верым? Бо гэта ад нас залежыць. Ніхто не будзе накідаць вам якогосьці цяжару таго, якога вы не хочаце цянуць. Можна, як камусьці насыплюць які-небудзь мяшок, не ведаю чаго-небудзь там, бульбы, то можна адсыпаць неяк цяжка, каб не ўзяць столько, сколько я прынесу гэтыя 10 кілометраў мяшок. Бо калі не прынесу, то аставу. А Юзеф бярэ і цяне тое, што яму было дадзена. Сэнсам выхавання дзяцей з'яўляецца, каб дзяцей навучыць, што Бог з'яўляецца бацькам. Чаму? Бо калі гэтага навучаць бацькі, то яны не будуць у будучыні турбавацца аб сваіх дзецях. Не будуць у будучыні думаць, што мой зможа зробіць, калі ўжо будзе 30 гадоў. Бо вельмі часта задаюць такія пытанні бацькі. Бо што? Яшчэ нікуды не пішоў. Я в Польшчы працаваў, шмат такіх сем'яў сустрэў. Уже 30 гадоў жывуць разам, і яшчэ яго якая маленькае дзіця, которое у дзецкім садзіку. Чаму? Бо не далі Богу за гэта. Не далі. Бо каб далі Бога, так гэтае дзіця бы ведала, што ёсць хтосьці, хто над ім не толькі апякуецца ў доме, дзе ён сядзіць бацькоўскі, але таксама дзе не пойдзе ў цэлым свеце, бо свет з'яўляецца светам Божым і з'яўляецца домам Божым. Таксама для нас тут у гэтай пілігрымцы на зямлі. І пайшоў з імі, прыйшоўшы ў Назарат, быў ім паслухмяны. Ведаеце, чаму быў паслухмяны? Таму што знайшоў сапраўднага айца. Гэтага і вам жадаю, каб мы сапраўды у сваіх змаганнях, згодна з гэтым заклікам, імкнуліся быць цярплівымі, шукаючы Бога у нашым асаблівым сэрцы.